Вітаначкі, мінскі монтажны хасла на сувязі. Сёння я вырашыў завітаць у нейкую незнаёмую дзеля мяне краму, каб пашукаць і выбраць падыходзячы дзеля мяне шчыток. А што там наконт цаны? Задавальняе. Але гэта яшчэ не ўсё. Трэба заехаць у дадатковае месца. Так, вы правільна здагадаліся, гэта мой склад. А прыехаў я сюды за драбінамі. Бо каб выканаць сённяшнюю працу, яны мне крытычна неабходныя. Пхаем гэтую гаргару ў маю маленькую машынку, стараючыся не пакоцаць абшыўку з салона. І іду за дадатковымі скрынямі, у якіх у мяне ляжыць усялякія там аўтаматы, кабель, ну і ўсякія патрэбныя дробязі. І накіроўваемся ў чарговае падарожжа. Ага, вы што, паверылі, што я забыўся святло выключыць? Ну і як правільна вы здагадаліся, у мяне сёння зноў відэаназіральныя прыгоды. Пераапранаемся і ладзім дзеля сябе утульнае месца для выконвання работ. Вось так я расклаўся. Ну а сабіраць сістэму відэаназірання мы будзем з топавых брэндаў жоўтага колеру. Гэта шчыт, аўтамат, дзінрэйка і разетка. А таксама вось такая камера з Озону ці з гэтага з Вайлдберрысу, здаецца. Усю гэту сістэму мне будзе патрэбна павесіць на слуп асвятлення. Таму, каб не мудохацца з ёю на вышыні, сабіраю яе тут, унізе. Ах, улупіў дождж, прыйшлося перайсці ў памяшканне. Як вы бачыце, нічога складанага я не роблю. Проста стаўлю разетку, падключаю аўтамат, працягваю да яе кабель, ну і з адваротнага боку шафы мацую перафарыраваную ленту, каб з дапамогай яе зафіксаваць усё на слупе. І падрыхтоўваю камеру, устаўляю ў яе сімку і флешку. Каб высідраваць вялікую адтуліну ў вечкі шчыта, сёння я заюзаю вось такую вось кукурузіну, якую мне падарыў Сашка на дзень нараджэння. Нармальны памер. Амаль як мой. Спачатку маленькім, а пасля вось гэтай кукурузіны высідроўваем адтуліну, разбіраем камеру, каб яе замацаваць, прыкручваем, сабіраем камеру абратна і вось такі прыгожы модуль дзеля сачэння атрымліваем. А пасля магічным спосабам фіксуем яе на апору, бо ўсё астатняе дакладнае падключэнне і расключэнне я вам паказаць не магу. Сакрэтікі. Як вы зразумелі, гэта такая танная сістэма, якую я, як пастаяннае відэаназіранне, выкарыстоўваць бы не стаў. Але для маніторынга строй пляцоўкі ідэальна. Я на зямлі не пакінуў глыбокіх слядоў, а на імя сваё не адгукнуўся ізноў. Гільца на злепах кахання раструшу луце, друг караблі папяровым пушу па рацэ. Падае дождж на зямлю, ён аб'емны твар і прынясе